Што, калі б існаваў спосаб цалком перадаць штучнаму інтэлекту выкананне ўсіх гэтых сумных, бесканцоўных, руцінных веб-задач? Гучыць як мара кожнага офіснага работніка. Дакладна. Гэта DataGen AI падкаст ад супольнасці DataGen Community, і сённяшні наш дэталовы разбор прысвечаны менавіта таму, як штучныя інтэлектуальныя агенты літаральна забіраюць у чалавека неабходнасць мануальна клікаць мышу і запаўняць формы ў браўзерах. І гэта ўжо далёка не фантастыка. Так, мэта нашай сённяшняй размовы разабрацца на канкрэтных практычных прыкладах без лішняй абстрактнай тэорыі. Мы паглядзім, як інжынеры, і продакт-менеджеры ўжо цяпер выкарыстоўваюць гэтыя інструменты, каб эканоміць проста каласальную колькасць часу. Ведаеце, это сапраўды тая тэма, якая зараз цалкам змяняе ўяўленне пра эфектыўнасць. Мы больш не гаворым пра нейкую там далёкую будучыню. Аўтаматызацыя працоўных працэсаў з дапамогай і агентаў ужо адбываецца пряма зараз. І яна нашмат больш інтэлектуальная, чым, усё, што было раней. Такім чынам, давайте раскладём это па палічках, каб адразу зразумець розніцу. Раней штучны інтэлект, напрыклад, гэтыя вядомыя ўсім вялікія моўныя мадэлі, працаваў у хуткі як такі звышразумны лічбовы слоўнік або энцыклапедія. Так, задаеш пытанне, атрымліваеш адказ. Вось. Можна было задаць складанае пытанне, і сістэма генеравала выдатны тэкставы адказ. Але на гэтым яе паўнамоцтвы заканчваліся. Каб нешта зрабіць з гэтым адказам, усё яшчэ патрабоўваўся чалавек. Агенты ж гэта зусім іншы ўравень эвалюцыі. Абсалютна. Гэта сістэмы здольныя дзейнічаць самастойна. Ключавое слово тут дзейнічаць. У меня есть такая аналогія для гэтага. Раней ІІ был проста дарадцам, які сядзеў побач з вамі, а сучасны агент – гэта як мець уласнага лічбовага стажора, якому нарэшце далі рукі. Выдатнае параўнанне. Гэты стажор можа самастойна адкрыць акно браўзера, перайсці па патрэбных спасылках, знайсці неабходную інфармацыю, потым скапіяваць яе, адкрыць іншую укладку і ўнесці даныя ў карпаратыўную базу. Ага. І ён можа націскаць кнопкі, праходзіць шматкракавыя аўтарызацыі і выконваць цэлыя ланцужкі працэсаў. І каб зразумець, чаму гэта стала магчымым толькі цяпер, трэба паглядзець на тое, як змянілася сама тэхналогія. А што менавіта памянялася пад капотам? Самае захапляльнае ў гэтым пераходзе – это тое, што новыя сістэмы наўпрост узаемадзейнічаюць з графічным інтэрфейсам карыставача. З GUI, так? Так, з GUI. Раней праграмы аўтаматызацыі былі, па сутнасці, сляпымі. Яны маглі чытаць толькі код старонкі, а сучасныя мадэлі выкарыстоўваюць перадавы камп'ютарны зрок. Яны літаральна бачаць інтэрфейс сапраўдзе гэтак жа, як гэта робіць чалавек, які глядзіць у манітор. Та чакайце. То бок сістэма не проста шукае радок кода з надпісам «кнопка», яна літаральна аналізуе малюнак на экране? Так, яна глядзіць на пікселі. І гэта кардынальна змяняе правілы гулей. Калі распрацоўшчыкі сайта схавалі код ці зрабілі яго дынамічным, старыя праграмы адразу ламаліся. Выдавалі памылку. Дакладна. А сучасны ІІ-агент аналізуе візуальную частку. Ён бачыць прамавугольнік з тэкстам «адправіць», распазнае цені ці межы, якія робяць яго падобным на кнопку, і разумее яе функцыю проста праз візуальны кантэкст. Гучыць як нешта з науковай фантастыкі, якую ўжо стала рэальнасцю. Але давайте прызямлім гэта. Пасколькі гэтыя лічбавыя стажоры ўжо існуюць, дзе менавіта яны працуюць лепш за ўсё. Бо відавочна, што ім не варта даручаць абсалютна ўсё запар. Згодны. У іх ёсць свая спецыялізацыя. Калі паглядзець на тое, што зараз робяць на рынку, вылучаюцца некалькі асноўных сфер. Першае – гэта ввод даных, напрыклад, перанос інфармацыі з дзесяткаў розных PDF-файлаў або электронных лістоў у зводныя табліцы. Гэта самы папулярны кейс. Другая вялікая сфера – гэта CRM-сістэмы. Агенты могуць аўтаматычна ствараць або абнаўляць профілі кліентаў, проста чытаючы гісторыю перапіскі. Таксама сюды ўходзіць генерацыя стандартных справадзач, аўтаматызацыя ўнутраных інструментаў і нават тэставанне веб-дадаткаў перад іх рэлізам. Так, і важна разумець, чаму менавіта гэтыя сферы сталі першымі мішэнямі для аўтаматызацыі. Усе гэтыя задачы маюць адну агульную рысу. У іх ёсць дакладная лагічная структура, але ў той жа час яны патрабуюць гнуткасці, якой ніколі не было ў звычайных скрыптоў. Гнуткасці ў чым? У разуменні кантэксту. Вось што робіць агент эфектыўнымі. Вызваленне людзей ад такой манатоннай працы – это ж не проста эканомія грошай кампаніі. А што яшчэ?
Гэта магчымасць перавесці чалавечы інтэлект на рашэнне крэатыўных, нестандартных і стратэгічных задач, туды, дзе патрабуецца інтуіцыя, якой у машын, пакуль няма. Лагічнае пытанне тады ўзнікае. А якія менавіта тэхналогіі і інструменты стаяць за ўсёй гэтай магіяй? Таму што калі чытаеш матэрыялы і даследаванні па гэтай тэме, можна сустрэць проста цэлы лес розных назваў. Так, там лёгка заблукаць. Давайце паспрабуем класіфікаваць іх максімальна проста. Ёсць інструменты для аўтаматызацыі браузераў, напрыклад, вядомыя ўсім распрацоўшчыкам Playwright або Selenium. Ёсць фреймворкі для саміх ІІ-агентаў, кшталту AutoGPT або рашэнні ад гігантаў, такія як Cloud Computer Use ці Microsoft AI Clicks. Яшчэ ёсць ноу-коуд платформы Zapier або Make. І нарэшце мастадонты карпаратыўнага свету, платформы RPA. Гэта значыць рабатызаванай аўтаматызацыі працэсаў, дзе яскравым прыкладам з'яўляецца UiPath. Як увогуле ва ўсім гэтым не заблутацца? Ведаеце, межы паміж гэтымі катэгорыямі сапраўды пачынаюць сцірацца. Возьмем традыцыйныя інструменты, такія як той жа Playwright. Так. Гадамі гэта быў проста інструмент для тэсціроўшчыкаў, каб праверыць, ці працуе сайт. Але цяпер яго звязваюць з машынным навучаннем, напрыклад, дадаюць туды бібліятэку Pandas для апрацоўкі даных. І што гэта дае? І цяпер Playwright не проста клікае па старонцы, ён збірае інфармацыю, аналізуе яе, чысціць ад рознага смецця і толькі потым кудысьці захоўвае. А ноу-код платформа на кшталт Zapier цяпер здольна злучаць паміж сабой больш за 8 тысяч розных дадаткаў. Нічога сабе, 8 тысяч! Так. Гэта дазваляе ствараць велізарныя крос-камандныя працэсы, дзе даныя перацікаюць з маркетингу ў продажы і затым адразу ў бухгалтэрыю без адзінага радка кода. Але пачакайце, у мяне ёсць такое пытанне. Ці не з'яўляецца ўсё гэта проста прыгожым маркетингам? Па сутнасці, хіба гэта не тыя самыя старыя добрыя макрасы для запісу клікаў мышкай, якія актыўна выкарыстоўваліся яшчэ гадоў 20 таму? Запісаў рух курсора, націснуў паўтор, і вось табе аўтаматызацыя. Відаеце, это самая распаўсюджаная памылка. Знешне вынік можа выглядаць вельмі падобна. Мышка рухаецца сама, кнопкі націскаюцца, але ўнутры гэта зусім іншы сусвет. У чым галоўная розніца? Галоўнай бядой старых макрасаў была іх неімаверная далікатнасць. Яны трымаліся проста на сумельным слове. Калі дызайнер сайту вырашаў перасунуць кнопку на пару пікселяў улева, або, скажем, змяніць яе колер з сіняга на зялёны, макрас клікаў пустату, і ўвесь працэс з трэскам ламаўся. Дакладна. Таму што ён памятаў толькі каардынаты на экране. Менавіта так. А сучасныя RPA-платформы, такія як UiPath або тэхналогіі кшталт Microsoft AI Clicks, абапіраюцца на той самы камп'ютарны зрок, пра які мы ўжо згадвалі. Яны разумеюць семантику старонкі. То бок яны шукаюць сэнс. Так, калі сайт цалком памяняў дызайн і іконка кошыка пераехала з правага верхняга угла ў левы ніжні, AI-агент знойдзе яе, таму што ён шукае сутнасць, а не жорсткія каардынаты. Яны адаптуюцца дынамічна. Тэорія – гэта заўсёды добра. Але сапраўднае разуменне маштабу прыходзіць толькі тады, калі бачыш рэальныя прыклады ўкаранення. І вось тут пачынаецца самае цікавае. Давайте разберем сферу страхавога андэррайтингу. Гэта выдатны прыклад з відэо ад Automation Anywhere. Так. У іх відэо паказваецца, як выглядаў гэты працэс раней. Гэта проста бесканцыя табліцы, дзясяткі адкрытых вокан і тыдні перапісак з брокерамі. А цяпер паглядзіце, як гэта робіць агент. У сістэму паступае ліст ад брокера, і агент спачатку аналізуе тэкст, каб зразумець намер ліста. І не проста тэкст. Так, ён самастойна спампоўвае ўсе ўкладанні. І што самае ўражлівае, ён можа прачытаць нават рукапісныя дакументы, якія адсканаваныя ў вельмі дрэннай якасці. Якія і чалавеку часам цяжка разабраць. Дакладна. Далей ён ідзе ў карпаратыўную CRM-сістэму, правярае, чы няма там уже такога кліента, каб не ствараць дублікатаў, і толькі потым стварае новы запіс. І ведаеце, гэта толькі падрыхтоўка. Далей пачынаецца сама аналітика. Сістэма бярэ гэтыя сабраныя даныя і звярае іх з табліцай страхавых рызык кампаніі. І што яна робіць, калі рызыка вялікая? Калі рызыка відавочна занадта вялікая і не адпавядае палітыцы, агент нават не турбуе чалавека. Ён сам генеруе вечлівы ліст з адмовай і дэталёвым тлумачэннем прычын. І адпраўляе яго брокеру. А калі кейс нармальны? Калі ж
Кейс перспектыўны. Агент стварае чарнавік для спецыяліста-андэррайтера, дзе ўжо сабрана ўсё абгрунтаванне, зроблены папярэдні разлік рэкамендаванай цаны поліса і нават прапанованы парады па мінімізацыі рызык. Гэта называецца Zero Swivel Chair Work – праца без неабходнасці круціцца на крэсле. Выдатны тэрмін. Не трэба круціцца на крэсле, таму што табе больш не трэба пераключацца паміж 3 рознымі маніторамі і 5 праграмамі. Агент робіць гэты нудны збор даных за цябе, і ты адразу працуеш з фінальным аналізам. Згодны. Эканомія часу проста вар'яцкая. Але давайце перайдзем да чагосьці больш блізкага кожнаму з нас, да электроннай камерці. Ёсць вельмі крутое даследаванне з часопіса EGFMR. Даследчыкі вырашылі праверыць, насколькі агенты гатовыя да штодзённых задач звычайных карыстальнікаў. Отак. І гэты эксперымент дэманструе фантастычную сінергію інструментаў. Яны стварылі агента, аб'яднаўшы две тэхналогіі, гэта браузерны інструмент Playwright, пра які мы ўжо казалі, і фреймворк LangChain. Так, тут варта растлумачыць, як яны працуюць разам. LangChain у гэтай звязцы выступае як такі мозг, ён разумее каманду і будуе пакрокавы план дзеянняў. А Playwright – гэта рукі, якія выконваюць фізічныя клікі ў браўзеры. Карыстальнік проста даў галасавую каманду «Знайдзі мне смартфон Samsung Galaxy S23 Ultra на сайце Amazon», дадай яго ў кошык і перайдзі да аплаты. І сістэма зрабіла гэта цалком самастойна, без умяшання на нейкіх прамежучных этапах. Цэлкам аўтаномна. LangChain разбыў задачу на логіку. Крок першы – адкрыць Amazon, крок другі – знайсці радок пошуку, крок трэці – увісці назву і гэтак далей. Агент сам арыентаваўся ў выніках пошуку, ён абраў патрэбную мадэль, ігнаруючы ўсе гэтыя рэкламныя баннеры. Што вельмі важна, дарэчы. Так. Потым націснуў кнопку дадання ў кошык і спакойна дайшоў да стадіі ўводу даных карты. Вынікі даследавання паказалі, што час выканання гэтай задачы скараціўся на 60% у параўнанні з тым, як калі б чалавек рабіў гэта рукамі. Нічога сабе. А вось трэці прыклад паказвае яшчэ адзін важны аспект, як розум перамагае грубую сілу і колькасць. Вазьміце сферу B2B продажоў і пошуку кліентаў у сацыяльнай сеці LinkedIn. Балючая тэма для многіх. О, так, калісьці рынок быў запоўнены такімі прымітыўнымі браўзернымі пашырэннямі. Яны проста імітавалі дзеянні чалавека і ўсляпою рассылалі сотні аднолькавых шаблонных паведамленняў розным людзям, спадзеючыся, што хоць нехта адкажа. Это быў класічны спам. Так, жудасны падыход. Але новыя агенты змянілі саму логіку працэсу. Замест таго, каб проста клікаць, яны спачатку аналізуюць профілі людзей, збіраючы даныя праз API або проста чытаючы старонку. Яны шукаюць кантэкст. Чым цікавіцца чалавек, якія артыкулы ён публікуе, якія праблемы абмяркоўвае. І статыстыка тут гаворыць сама за сябе. У адной з кампаній пасля укаранення такіх інтэлектуальных агентаў аб'ём рассылак знізіўся кардынальна. З 400 запытаў да ўсяго 60 запытаў на тыдзень. Здавалася б, гэта катастрофа для аддзела продажаў. Менавіта. Але ўравень прыняцця гэтых запытаў, то бишь канверсія ў пазітыўны адказ, узлецела з 28 до 71%. Сур'ёзна? 71%. Так, агенты дапамагалі складаць настолькі персаналізованыя і релевантныя паведамления, што людзі самі хацелі мець зносіны. Это тот самый случай, когда глубокий анализ и якость цалком перемогли колькость. Супер. Наступны прыклад гучыць крыху складней, але ён сапраўды варты таго, каб у ім разабрацца. Гэта праверка і апрацоўка вялікіх масіваў карпаратыўных даных з дапамогай машыннага навучання. Даследаванне з Перуанскага універсітэта прыкладных навук апісвае нейкую складаную сістэму, дзе даныя праходзяць праз цэлы каскад розных алгарытмаў, перш чым патрапіць у фінальную базу. Згадваюцца такія тэрміны, як random forest і isolation forest. Пачакайце, выпадковы лес, ізалёваны лес. Гучыць хутчэй як нешта з літаратуры ў жанры фэнтэзі, чым з праграмавання. Што канкрэтна гэтыя лясы робяць з данымі? Назвы сапраўды паэтычныя, я згодны. Але механізм вельмі прагматычны. Калі зовсім проста, алгарытм выпадковы лес – гэта такі набор з мноства лічывых дрэў рашэнняў. Як гэта ўявіць? Уявіце сабе вялікі камітэт з сотні экспертаў. Калі паступае новы запіс з дадзенымі, кожны эксперт глядзіць на яго са свайго боку і галасуе, сапраўдны гэта запіс, ці ў ім ёсць памылка. Прычым галасуе, апіраючыся на гістарычны вопыт. Алгарытм збірае гэтыя галасы і выносіць фінальны вердыкт. Гэта дазваляе вельмі дакладна класіфікаваць інфармацыю. Зразумела.
А навошта тады патрэбны другі ізалёваны лес? Таму што выпадковы лес абапіраецца на тое, што ён уже бачыў у мінулым. А ізалёваны лес распрацаваны спецыяльна для таго, каб знаходзіць анамаліі, тое, чаго сістэма ніколі раней увогуле не сустракала. Напрыклад? Уявіце натоўп людзей, якія ідуць у адным кірунку, і толькі адзін чалавек ідзе задам наперад. Яго ж вельмі лёгка ізаляваць, так? Угу. Вось так алгарытм знаходзіць прыхаваныя памылкі ў радках даных нават без папярэдніх падказак. А пасля гэтага ўключаюцца яшчэ і аўтаэнкодары на базе нейрасетак, якія аналізуюць агульную карціну штодзённых справастаў і б'юць трывогу, калі бачаць нейкія адхыленні ад нормы. І толькі пасля ўсяго гэтага фільтра даныя трапляюць у фінальную базу Oracle. Вучыць складана. І які практычны вынік усіх гэтых складаных вылічэнняў? Ці варта яно таго? Вынік фантастычны. Укараненне гэтага каскаду алгарытмаў дазволіла скараціць час апрацоўкі 8,5 тысяч штодзённых запісаў з 120 хвілін да ўсяго 15 хвілін. О! Гэта паскарэнне на 87,1%, прычым з нашмат вышшай дакладнасцю, чым калі б гэта рабілі людзі. Гэтыя лічбы яскрава дэманструюць галоўнае. Мы гаворым не пра нейкія касметычныя паляпшэнні, а пра фундаментальную эканомію. Згодна з індэксам укаранення штучнага інтэлекту ад IBM за 2022 год 54% прадпрыемстваў, якія выкарыстоўваюць ІІ, пацвярджаюць рэальную эканомію сродкаў. І акрамя хуткасці ёсць яшчэ фактар якасці. Стомлены чалавек у канцы працоўнага дня нязменна робіць памылкі. Платформа NanoNets, якая займаецца апрацоўкай дакументаў з дапамогай глыбокага навучання, паказвае зніжэнне колькасці памылак пры ўводзе даных на цэлых 65%. Уражае! Хутчэй, танней і больш дакладна. Гэта проста ідэальная камбінацыя для любога бізнеса. Але давайте крыху знізім градус аптымізму, таму што там, дзе ёсць такі велізарны патэнцыял, заўсёды хаваюцца і сур'ёзныя рызыкі. І галоўнае з іх – гэта бяспека даных. Ёсць даволі трывожная лічба ад кампаніі Incogni. Так, я ведаю гэтае даследаванне. Яны прааналізавалі больш за 400 пашырэнняў для браузера Chrome, якія горда заявлялі аб выкарыстанні штучнага інтэлекту, і высветлілі, што 52% з іх паціху збіраюць даныя карыстальнікаў. То бок, вы даеце агенту доступ да сваей CRM, а ён адпраўляе вашы камерцыйныя сакрэты на нейкі невядомы сервер. Гэта вельмі небяспечна для бізнесу. Вырашальнем тут выступае лакальнае выкананне працэсаў. Напрыклад, такі інструмент, як кампазіт, выконуе ўсю апрацоўку выключна ўнутры вашага браузера лакальна і мае строгую палітыку нулёвага захавання даных. Яшчэ адна праблема, пра якую часта забываюць, гэта надзейнасць пры глобальных зменах. Нават калі агенты з камп'ютарным зрокам лёгка адаптуюцца да таго, што кнопка памяняла колер, яны ўсё роўна могуць заблукаць, калі сайт, з якім яны працуюць, цалкам памяняе сваю логіку і структуру старонак. Ну так, калі ўсё перароблена з нуля. Так, гэта патрабуе пастаяннага маніторынгу і абнаўлення працэсаў. Нельга проста націснуць «Запусціць» і забыцца на гэта напярэдадні важнага рэлізу. І гэта непасрэдна падводзіць нас да тэмы чалавечага кантролю. Калі мы давяраем машыне дзейнічаць ад нашага імя, як пераканацца, што яна не зробіць нешта катастрафічнае? Мне вельмі падобаецца аналогія з навучаннем кіраванню аўтамабілем. Раскажыце? Ну вось, калі падлетак атрымлівае правы, вы ж надаеце яму ключы ад спартыўнага аўтамабіля ў першы ж дзень, каб ён выехаў на ажыўлёную трасу ў гадзіну пік. Вы пачынаеце з пустой парковкі, седзячы побач і трымаючы руку коля ручнога тормазу. Ведаеце, гэта ідэальная метафора для ўкранення агентаў. Распрацоўшчыкі з кампаніі Anthropic, стваральнікі мадэлі Cloud, прапагандуюць менавіта такі падход для сваёй функцыі Computer Use. Яны пряма кажуць: стаўцеся да агента як да робата ў ізаляванай лабараторыі. То бок, асцярожна. Вельмі асцярожна. Ніякіх адміністратарскіх праў на старце. Спачатку тэстуйце яго выключна в ізаляваным асяроддзі з неадчувальнымі тэставымі данымі. І калі ўжо вярнуцца до той жа платформы Make, у них ёсць цудоўная канцэпцыя пад назвай Human in the Loop – чалавек у контуре. То бок, агент выконвае ўсю руцінную працу, збірае даныя, фарміруе фінансавы перавод або складае важны ліст кліенту, але фізічна не адпраўляе яго, пакуль я не пагляджу і не націсну кнопку «Ухваліць» у сваім тэлефоне. Менавіта так. Агент робіць 99% працы, але фінальнае, самае рызыкоўнае рашэнне застаецца за чалавекам. Это і ёсць той самы ручной тормоз з вашай метафоры пра падлетка за рулём. Это стварае неабходны ўровень даверы паміж бізнесам і аўтаматызованымі сістэмамі.
У звязі з гэтым імклівым развіццем тэхналогій, натуральна, вызнікаюць больш глобальныя пытанні. І першае, якое хвалюе многіх, ці заменіць у выніку гэтыя ІА-агенты людзей на аперацыйных пасадах. Гэта ўсіх пужае, так? Але калі паглядзець на даследаванне, хутчэй за ўсё мы ўбачым не масавае звальненне, а змену фокусу. Вярніцеся да прыкладу са страхаваннем. Андэррайтары ж і куды не зніклі. Дакладна. Проста цяпер, замест таго, каб гадзінамі капіяваць даныя з PDF-файлаў, яны трацяць свой час на аналіз сапраўдзе складных нестандартных рызык, для ацэнкі якіх неабходны жыццёвы вопыт чалавека. Другое пытанне датычыцца бяспекі карпаратыўных сістэм. Ці можна наогул дазваляць штучнаму інтэлекту вольны доступ да ўнутраных баз? Вопыт паказвае, што гэта бяспечна толькі пры захаванні строгай гігіены бяспекі. Што вы маеце на ўвазе? Напрыклад, жорсткі кантроль API-ключоў, укараненне прынцыпу найменшых прывілеяў. І гэта калі агенту даецца роўна столькі праваў, колькі трэба для адной канкрэтнай задачы. І ні кроплі больш. Ну і, вядома, выбар правільнай архітэктуры, выкарыстанне лакальных інструментаў замест воблачных, калі гаворка ідзе пра камерцыйную тайну. І трэцяе, мабуть, самае філасафское пытанне, дзе павінна праходзіць чырвоная лінія, дзе аўтаматызацыя павінна спыніцца. Мне здаецца, што мяжа пралягае дакладна там, дзе пачынаецца стратэгічнае планаванне і сапраўдная чалавечая эмпатія. Згодны на 100%. Робот здольны за секунду сабраць усю гісторыю пакупак кліента, але толькі чалавек здольны зразумець эмацыйны стан гэтага кліента і прапанаваць нестандартнае кампраміснае рашэнне ў складной канфліктнай сітуацыі. Абсалютна. Аўтаматызацыя павінна разглядацца як такі экзошкілет, які робіць чалавека мацнейшым і хутрэйшым, а не як поўная замена здольнасці да спачування або стратэгічнага мыслення. І напрыканцы я хачу пакінуць усім, хто слухае гэты разбор, адну правакацыйную думку для самастойных разважанняў. Калі ўжо ў найбліжэйшай будучыны нашы персанальныя ІІ-агенты будуць ідэальна перамяшчацца па сайтах, самі знаходзіць патрэбныя тавары, самі пароўніваць цэны і запаўняць самыя складаныя формы дастаўкі, то ці спатрэбяцца нам увогуле візуальныя вэб-сайты? О, гэта цікавы паварот. Усе гэтыя прыгожыя кнопкі, меню, дызайн і баннеры існуюць толькі таму, што яны патрэбныя чалавечаму воку. Магчыма, інтэрнэт-будучыні – это проста непраглядныя для чалавека гіганцкія базы даных і API-інтэрфейсы, дзе нашы лічбавыя стажоры маўкліва маюцца зносіны з лічбавымі стажорамі кампаній з хуткасцю святла, пакуль мы з вамі проста п'ем каву і атрымліваем ужо гатовы вынік. Варта над гэтым задумацца. Гэта сапраўды фантастычная перспектыва. Вялікі дзякуй за ўвагу да нашага сённяшняга дэталёвага разбору. Мы запрашаем усіх абавязкова азнаёміцца з поўным артыкулам, у якім сабраны спасылкі на ўсе згаданыя сёння інструменты, даследаванні і дакладныя прыклады. Захавайце сабе гэтую спасылку datazen.toppodcast.ai2.0. Вельмі карысны матэрыял. Калі ласка, націсніце на сэрцайка пад артыкулам, калі гэтая інфармацыя дапамагла вам лепш зразумець тему. І абавязкова падпісвайцеся на Datazen AI падкаст, каб не прапусціць нашы наступныя глыбокія пагружэнні ў захапляльны свет тэхналогій. Хто ведае, магчыма, ўжо зусім хутка кнопку «Падпісацца» за вас будзе націскаць ваш уласны лічбовы агент. Да новых сустрэч! Бывайце!